Для любой дыктатуры, любога аўтарытарнага рэжыму палітычны зняволены будзе нашмат больш небяспечны, чым самы адмарожаны маньяк. Таму што другі не пакушаецца на асновы дзяржаўнага ладу і не ўяўляе для дзяржавы аніякай небяспекі. З вами Мікола Дзедок, я на канале Прававая ініцыятыва, і тут мы разам з вами не толькі узгадваем і дазнаемся ўсё тое, што адбываецца ў беларускіх турмах, але і высвятляем, адкуль гэта ўзялося і што з усім гэтым рабіць. Гісторыя выкарыстання крымінальнікаў, дэлінквентаў па тэрміналогіі Мішэля Фуко налічвае шмат стагоддзяў. Але для нас, безумоўна, самыя блізкія прыклады ГУЛАГу. Аб гэтым вельмі падрабязна пісалі Варлам Шаламаў і Александр Солженіцын. Усе яны разам з іншымі выжыўшымі вязнямі ГУЛАГу распавядалі, што адміністрацыя практычна кожнай папраўчай установы актыўна выкарыстоўвала крымінальнікаў, забойцаў, махляроў, рабаўнікоў, гвалтаўнікоў для таго, каб прымусіць так ці інакш да падпарадкавання альбо папросту фізічна вынішчыць, маральна зламаць палітычных вязняў у сістэме ГУЛАГу. Солженіцын прыгадвае цэлыя зборы блатарей, так тады называлі прафесійных злачынцаў, у актавых залях калоній, дзе начальства наўпрост выходзіла перад імі і казала: «Вы мусіце дапамагчы нам зламаць трацкістаў». Трацкістамі называлі тады палітычных зняволеных. Палітвязняў ставілі на самыя цяжкія працы. Ім давалі найменшую норму хлеба. Ім абмяжоўвалі перадачы, спатканні, мажлівасць купляць прадукты ў краме. У прынцыпе, іх абмяжоўвалі ува ўсім. Акрамя таго, з падачы адміністрацыі ім давалі абразлівыя мінушкі, каэры ад контррэвалюцыянеры, контрікі, а пасля Другой сусветнай вайны таксама фашысты. Беларуская карная сістэма, безумоўна, з'яўляецца спадчынай савецкага ГУЛАГу. Згодна з дадзенымі Institute for Crime and Policy Research, ICPR, у Беларусі налічваецца 32 тысячы вязняў, з якіх, па дадзеных праваабарончага цэнтра «Вясна», прыблізна 1300 палітвязняў. То бок это 4%, хаця насамрэч лічбу, я думаю, варта памнажаць на 2. Адносна гэтых 4% у адміністрацыі кожнай папраўчай установы існуе 3 выразныя мэты. Першае – не дапусціць распаўсюду будь-якіх дэмакратычных ідзей сярод іншых вязняў. Для гэтага трэба самых галоўных, так званых лідараў, аддзяліць ад агульнай масы арыштантаў, аддзяліць іх маральна і сацыяльна, да прыкладу, загнаўшы ў так званы нізкі статус, альбо аддзяліць фізічна, змясціўшы інкамунікада ў ШИЗА ці ПКТ ці ў адзіночную камеру ў турме. Другая мэта – гэта не дазволіць будь-якога групавання палітвязняў, узаемнай падтрымкі сярод іх і узаемнай дапамогі. Там, дзе я быў, у калоніі нумар 9 горада Горкі, варта было толькі двум палітвязням сабрацца разам, іх адразу ж альбо раскідывалі па розных атрадах, альбо аднаго з іх саджалі ў ШИЗА, што ўжо казаць пра зборы 3 і больш людзей. Гэта важна, таму што адміністрацыя беларускіх карных установаў не чакае, пакуль палітвязні згуртуюцца і пачнуць разам змагацца за свае правы, адзін аднаго падтрымліваць, адзін аднаму прыдаваць маральных сілаў. Яны сякуць у карані ўсе такія спробы. І трэцяя мэта, гэта агульная мэта карнай сістэмы ў дачыненні да палітвязняў, гэта максімальная траўматызацыя. Вядома, ва ўсіх гэтых 3 мэтаў адміністрацыі сваімі уласнымі рукамі не так шмат, што ёсць магчымасць зрабіць. Таму яны вымушаныя карыстацца дапамогай і судзеннем іншых вязняў, тых, якія згодныя супрацоўнічаць з адміністрацыяй за нейкія прывілеі. Але ёсць нюанс. Згодна з арыштанцкім этыкетам, ды і самой логікай арыштанцкага жыцця, 2 вялікіх светы, ментоўскі і арыштанскі, практычна ніяк не мусяць перасякацца. Ва ўсе часы, ва ўсіх калоніях,
усіх краін любы вязень, які супрацоўнічае з ментамі, з адміністрацыяй, гэта парыя, ізгой. Супрацоўнічаць з ментамі, быць даносчыкам, калабарантам ніколі і нідзе не каціравалася. У ранейшыя часы такіх вязняў папросту забівалі. Зараз гэтага не адбываецца, але ў любым выпадку адміністрацыя вымушаная маскіраваць свой уплыў на арыштанцкую масу, на аператыўную абстаноўку задзейнічаннем падкантрольных сабе людзей. Для таго, каб арыштанцкая маса не гуртавалася, не развівала структуры взаемнай дапамогі і не пачала змагацца за свае правы і адстаиваць сваю суб'ектнасць і аўтаномію, што трэба зрабіць? Канешне, перш за ўсё яе раскалоць. Раскол арыштанцкай масы адбываецца па цэлым шэрагу прызнакаў. Гэта і нефармальныя статусы, усім вядомая трыяда, блатныя, мужыкі, пеўні. Таксама гэта раскол па ўсіх іншых мажлівых прызнаках. І, канешне, тут на дапамогу адміністрацыі прыходзяць тыя зняволеныя, якія згодныя з імі калабраваць і выконваць будзе-якія загады. Зноў жа, па логіцы мы разумеем, што адміністрацыі ў якасці такіх памагатых патрэбныя асуджаныя пажадана максімальна высокага статусу, хто мае важкае слова ў гэтай нефармальнай іерархіі арыштантаў. І раскол такім чынам адбываецца найперш праз падкантрольных прафесійных крымінальнікаў, так званых блатных. Тут я хочу оговориться. Я не лічу, што абсолютно все блатныя, так званая братва, якая сидзіць у беларускіх турмах, з'яўляецца агентамі міліцыі. Аднак працэнт гэтых людзей вельмі і вельмі высокі. І мы можам з вялікай упэўненасцю казаць, што калі такі прафесійны злачынца сядзіць у турме ўжо доўгі тэрмін, мае вялікую колькасць прывілеяў і не падвяргаецца спагнанням, то хутчэй за ўсё ён нашоў шлях да сэрца аператыўніка і выконвае тое, што патрэбна адміністрацыі. Ужыванне падкантрольных блатных для прэсінгу палітвязняў і недапушчэння салідарнасці – гэта, як я ўжо сказаў, спадчына і досвед яшчэ савецкіх часоў. І вядома, гэта першае, што пачалі рабіць беларускія ўлады і адміністрацыя карных установаў пасля падзеяў 2020 года. Я прысутнічаў на Валадарке у сярэдзіне ажно да самага канца 2021 года, і калі там з прыблізна 700 чалавек агульнай масы вязняў недзе траціну складалі палітычныя вязні. Вядома, перад адміністрацыяй стаяла пытанне, як не дапусціць кансалідацыі гэтай траціны і, як я ўжо казаў вышэй, працякання дэмакратычных ідэй, вальнадумія на астатнюю масу вязняў. Яны мабілізавалі так званых смотрящих, падкантрольных сабе крымінальных недааўтарытэтаў, каб тыя настройвалі ўсю астатнюю арыштанцкую масу супраць палітвязняў. Смотрящим на Валадарцы ў той час быў такі Максім Захаревич, паганяла Чырік, а ягонай правай рукой Александр Павлюць, паганяла Саня Хахол. Па загаду адміністрацыі, аператыўнай частцы, яны вылазілі на рэшку і крычалі, што гэты Максим крычаў: «Я смотрящий за тюрьмой, загоните всех БЧБшников на верхний ярус». Но тут трэба дадаць, што па іерархіі лічыцца, што на трэцім ярусе спаць найменей комфортна, а хто мае большы статус у камеры, то спіць на першым ярусе. Таксама ён выпісываў малявы, якія праганяў па ўсей турме, па кожнай хаце, аб тым, каб да БЧБшнікаў ставіліся дрэнна, каб іх не прымалі ў арыштанскі калектыў і трымалі максімальна адстранённа. Канешне, далёка не ва ўсіх камерах следавалі гэтым указанням, таму што гэты наркаман Максім Захаревич асаблівай вагі ў крымінальным свеце не меў. Тым не менш, ягоныя высілкі, зробленыя па патрабаванню адміністрацыі, не мінулі і мяне. Сядзеў я тады ў камеры нумар 13, а ў камеры нумар 12 сядзеў смотрашчы і ягоны
ягоная правая рука. Яны самі называлі сваю камеру Кремль. Тыпу, вось мы галоўная ў гэтай турме. І пасля таго, як гэты смотряшчы запатрабаваў ад мяне, каб я пераўнёс у абшчак вялікую колькасць дарагіх цыгарэт і гарбаты, я яму адмовіў. Таму што я і без гэтага там па сваіх каналах удзельнічаў у падтрыманні, матэрыяльным падтрыманні арыштантаў, якія не мелі ўсяго неабходнага, я ўжо дапамагаў. Я адмовіў яму ў маляве, на што ў адказ атрымаў спачатку ад яго маляву з абразамі і пагрозамі, дзе ён пісаў, што я нечысць і мяне будуць біць братва па этапам. А пасля прыйшла малява ад ягонай правай рукі, Сані Хахла, да хлопцаў у маёй камеры, у якой ён даваў указанне, каб с меня спрашивали физически, если услышат от меня «Живе Беларусь», и каб мяне прымушалі прыбірацца ў камеры штодзённа. Вядома, ніхто з хлопцаў у маёй камеры гэтага не рабіў, з гэтай малявы толькі пасмяяліся, але, згадзіцеся, гэта досыць сімптаматычна і паказвае, хто ёсць адміністрацыя і з кім яна грае ў свае іерархічныя гульні. Яшчэ напрыканцы 2014 года мне давялося пазнаёміцца з тым, як адміністрацыя папраўчых установаў, дакладней яе рукамі Губазік, вырашае свае праблемы ў месцах пазбаўлення волі. Калі тагачасны смотрящий за Магілёўскай крытай Вова Лысы, Владзімір Урсу, па загаду адміністрацыі зайшоў у камеру ШИЗа і разам са сваім памагатым збілі мяне для таго, каб я таксама быў выключаны з арыштанцкай масы, прад'явіўшы мне за тое, чаго я насамрэч не рабіў. Але не буду гэта паглыбляцца, пра гэта я падрабязна распавёў у сваім серыяле пра Магілёўскую крытую на сваім YouTube-канале. Але так званыя блатныя гэта не адзіныя людзі, якіх адміністрацыя можа выкарыстоўваць для прэсінгу палітычных вязняў. Гэта могуць быць таксама так званыя асобы нізкага сацыяльнага статуса, альбо па арыштанцкім слэнге іх называюць проста петухі. Гэта таксама было выкарыстана супраць мяне, калі я сядзеў у камеры нумер 82 у Гарадзенскай крытай. Гэта вельмі маленькая адзіночка, 210 на 140 сантиметраў, а злева і справа ад яе, за вельмі тонкімі сценамі, знаходзіліся такія самыя адзіночкі, і ў кожную з них аператыўнік пасадзіў па пеўню, якія займаліся тым, што праз дзверы, а там чутнасць вельмі добрая, крычалі мне абразы, пагрозы, крычалі, што мяне згвалцяць, заб'юць, расчляняць, і ўсё это ў вельмі моцных падрабязнасцях. Крычалі не настолькі гучна, настолькі часта і працягла, што калі б я не ведаў, што калі б гэта не адбылося са мной самім, то я б, мусіць, падумаў, што яны на наркотыках, мажліва, на нейкім амфетаміне, бо я ніколі не бачыў, каб чалавек роў штосьці настолькі доўга, настолькі зацята. Акрамя гэтага, яны тарабанілі мне ў сцены шлёмкамі, это алюміниевыя місы, і па батарэі. Яны рабілі гэта цягам дню, па некалькі гадзін на дзень, штодзённа, а потым працягвалі ўначы, часта па чарзе, каб я не мог спаць. І са мной гэта працягвалася 4 месяцы. Такім чынам, бачыце, адміністрацыя у тых аспектах ціску, псіхалагічнага ціску і вынішчэння асобы, у якіх яна не можа дзейнічаць самастойна, яна прыцягвае тых зняволеных, якія згодныя ёй у гэтым дапамагаць. Методыкі выкарыстання крымінальнікаў супраць палітычных гэтым не абмяжоўваецца. Адна з самых эфектыўных методык – гэта распусканне чутак. То бок, дастаткова штосьці кепскае зрабіць, а потым распавесці ўсім арыштантам, што мы зрабілі вам усім гэта кепскае з-за палітычных.
З такім я сам сутыкаўся неаднаразова. Я думаю, все чулі, што яшчэ ў 2020 годзе на Акрэсціна, калі вельмі моцна закруцілі рэжым палітычным і не толькі палітычным зняволеным, то бок усім, менты адмыслова хадзілі па камерах і звычайным арыштантам, сутачнікам паведамлялі, што гэта вам за палітычных. Вельмі цікавая сітуацыя адбылася са мной на ПК-17 у Шклове ў 2012 годзе. Тады там была такая заведзёнка, тым арыштантам, хто быў на даўгатэрміновым спатканні, дазвалялі без абмежавання вагі выносіць гародніну і садавіну з пакояў даўгатэрміновых спатканняў. Але потым гэты дазвол проста адмянілі і сказалі, ну, ўсё, зараз не можна. І аднойчы да мяне падышоў хлопец з маёй секцыі, які жыў са мной, і пытаецца мяне, слухай, кажа, а гэта праўда, што твой бацька пайшоў у адміністрацыю і паскардзіўся, што дазваляюць шмат выносіць? Я такі думаю, што за лухта, з чаго раптам майму бацьку ісці і скардзіцца на тое, што іншым добра. Ну, тым больш, што на мяне гэта ніяк не ўплывае. Я кажу, ну, канешне, не, што за глупства такое. А потым, размотваючы гэты клубок, я даведаўся, што гэтую чутку запусцілі аператыўнікі праз сваіх падкантрольных людзей, сук так званых, каб яны разносілі па лагерю, што вот дзедка отец пожаловался, і цяпер вы ніхто не имеете фруктов і авощей. Канешне, гэта тады не вельмі спрацавала, але трэба прызнаць, што на недалёкіх арыштантаў гэта дзейнічае, яны не могуць ці не хочуць распазнаваць ментоўскія фейк-ньюс, і гэта можа часам ствараць праблемы. Такая праца па ўнятрэнні варожых да палітвязняў чутак адбываецца ўвесь час. 2022 год, Гарадзенская крытая. Са мной у камеры сядзіць арыштант, які, вядома, стучыць аператыўніку. І вось у чарговы раз ён прыносіць ад аператыўніка гісторыю, кажучы, што вось са дня на дзень у гарадзенскай турме страшна закруцяць рэжым, усё ўсім забароняць, жыццё ператвораць у пекла. А вінаватыя гэтым палітычныя, бо іхнія адвакаты прыходзяць да іх, а потым ідуць у СМІ і скардзяцца на ўмовы ўтрымання. І вось зараз за гэта усім вязням усё забароняць. І ён ездзіў па турме і гэта ўсё распавядаў. І частка арыштантаў, канешне, велася на такую лухту. То бок гэта мэтанакіраваная праца аператыўнікаў на раскол арыштанцкай супольнасці, бо яны цудоўна разумеюць, што калі медыйныя і сацыяльныя мажлівасці палітычных вязняў аб'яднаюцца з досведам і рашучасцю найбольш моцнай часткі крымінальнікаў, адміністрацыі будзе вельмі цяжка падтрымліваць кантроль, і гэтага трэба усімі спосабамі пазбегнуць. Вядома, усе крымінальнікі атрымоўваюць за гэта нейкія плюшкі ад адміністрацыі. Гэта могуць быць, у залежнасці ад статуса, гарбата, цыгарэты. Ну, гэта атрымоўвалі тыя пеўні, якія не давалі мне спаць на працягу некалькіх месяцаў на гарадзенскай турме. Гэта можа быць мажлівасць не выконваць нейкія правілы рэжыма, гэта можа быць і тэлевізар у камеры. Залежыць ад канкрэтнай карнай установы і канкрэтных умоваў і канкрэтных дамоўленасцяў. Для выкарыстання крымінальнікаў для вырашэння сваіх аператыўных задач ёсць як плюсы, гэтак і мінусы. Разгледзім плюсы. Першыя і самае галоўнае, яны падкантрольныя і сціснутыя ў сваіх мажлівасцях, а таму ім вельмі проста навязаць, рабіць і казаць тое, што патрэбна аператыўнікам. То бок, адміністрацыя, асабліва гэта датычна турэмнага рэжыму, асабліва калі зэк сядзіць у адзіночцы, цалкам кантралюе фізічны, маральны стан зэка, ягоныя базавыя патрэбы. Гэта і ежа, гэта, канешне, курава найперш, гэта мажлівасць бачыць родных, атрымоўваць лісты, атаварвацца ў краме. Вельмі шмат рычагоў кантроля і, канешне, не цяжка прымусіць гэтага чалавека рабіць усё, што патрэбна. Другі плюс – гэта нізкія выдаткі. Ад таго, што вязні ў турмах і ў калоніях
не маюць анічога пры сябе, яны не маюць маёмасці, яны не маюць правоў, яны не маюць нават самамалейшай мажлівасці распараджацца сабой, канешне, імі выдаткі на тое, каб іх купіць, вельмі невялічкія. Да прыкладу, тыя пеўні, вяртаючыся ізноўку да таго самага выпадка, якія працавалі па мне, ім не давалі ані тэлевізару, камеру, ім не давалі спатканняў з роднымі, а ўсяго толькі аператыўнік, мо раз на тыдзень заносіў ім такі маленечкі пакецік табаку, нават не цыгарэт. Таму гэта просты і эфектыўны інструмент. Плюсам з'яўляецца і тое, што калі трэба аказаць фізічны ціск на палітычнага вязня, да прыкладу пабіць, то у выпадку нежаданых наступстваў усё можна спісаць на канфлікт між вязнямі. Папробуй дакажы, што это замоўлена аператыўнікам, праўда? Пабіліся два крымінальніка, гэта ж крымінальнікі, што вы ад іх хочаце? Немалаважным і часта недаацэненым момантам з'яўляецца тое, што крымінальнікі і менты досыць блізкія па менталітэце. І тыя паважаюць сілу, не вельмі шануюць інтэлект, пагарджаюць слабымі і тымі, хто не здольны сябе абараніць, і не абцяжараныя маральнымі якасцямі. Таму яны вельмі хутка знаходзяць агульную мову. І апошняе – гэта тое, што ад крымінальнікаў, якія ўжо адыгралі сваю ролю, вельмі лёгка пазбавіцца, пачынаючы ад перавода іх у іншую камеру, на іншы корпус, у іншую карную установу, альбо нават да фізічнай ліквідацыі. Такія прэзідэнты таксама вядомыя. Але ёсць і істотны мінус, які замінае ментам выкарыстоўваць крымінальнікаў так часта і так сістэматычна, як хацелася б. Это тое, што, застаючыся людзьмі, як правіла, не вельмі разумнымі і вельмі падвержанымі уласным жарсцям і штохвілінным эмоцыям, гэтых людзей вельмі цяжка кантраляваць. Нягледзячы на тое, што фізічна яны заўсёды ў залежнасці ад ментоў, могуць узнікнуць праблемы з кантролем і праблемы з кіраванасцю. То бок гэтыя людзі схільныя дзейнічаць пад уплывам эмоцыі і не заўсёды рацыянальна, часта на шкоду самім сабе. Што, канешне, прымушае, нават калі такому падкантрольнаму делінквенту даецца нейкае заданне, увесь час яго кантраляваць. Ён вельмі лёгка можа падмануць. Да прыкладу, тыя, хто рабіў мне усялякае зло на гарадзенскай крытай, наўпрост намекалі, што «Дзедок, мы же знаем, что у тебя есть гарбата, ты подзяліся з намі, і мы супакоімся». Такім чынам я іх мог проста перакупіць у аператыўніка, які ашчаджаў, не даваў ім дастаткова гарбаты і цыгарэт. Пры ўсім пры гэтым хачу абавязкова падкрэсліць, нельга ўсіх крымінальнікаў падганяць пад адзін капыл і грабсці пад адзін грабенец. У рэшце рэшт усе найперш людзі. І акрамя пералічаных вышэй прыкладаў, калі гэтых людзей натраўлівалі на мяне ці на іншых палітвязняў, у мяне здаралася вельмі шмат гісторый, і калі гэтыя крымінальнікі, звычайныя мужыкі, ды і не толькі звычайныя мужыкі, але і прадстаўнікі злачыннага свету, наадварот, дапамагалі мне адбіцца ад ментоўскіх пракладонаў, як это называюць на турме, адбіць агрэсію, альбо проста дапамагалі парадай ці нават словамі падтрымкі, што таксама бывае вельмі важна ў крытычных сітуацыях. На розум прыходзяць дзве найбольш каранальныя гісторыі. Першая, 2011 год, папраўчая калонія нумар 15, Магілёў. Гэта былі тыя, калі можна так выразіцца, залатыя часы для палітвязняў, калі іх яшчэ не далбілі так бязлітасна, як гэта адбываецца зараз. Я спакойна атрымоўваў пасылкі, перадачы, і ў сваім атрадзе, атрад гэта 100 чалавек, быў, мусіць, найбольш упакованым, найбольш заможным вязням. У мяне стаялі поўныя сумкі гарбаты, цыгарэт, все гэта ведалі, і я адчуваў сябе спакойна ў матэрыяльным сэнсе. І вось адзін з хлопцаў з нашай брыгады, на жаль, не памятаю зараз яго імя, але па факту я, звычайны калгаснік. Гэта быў трактарыст з вёскі, які штосьці там скраў і атрымаў за гэта тэрмін. Ён атрымоўвае перадачу. Гэта была першая ягоная перадача, мусіць, за паўгады, а тое і за год. Перадача была вельмі простая. Сала, цыбуля, простенькая гарбата, простенькія цыгарэты, і ўсё ў такім духу.
І калі ён гэта атрымаў, а я хачу заўважыць, у меня з ім ніколі не было ні нейкае сяброўства, ні нейкае там вельмі добрага знаёмства. Ну, в брыгадзе хлопец і ў брыгадзе і ўсё, прывітанне, да пабачэння. І калі ён атрымаў гэтую перадачу, ён адрэзаў кавалак сала, взял некалькі цыбулінаў, яшчэ там чагось. І мне найлепей з усіх упакаванаму, найболей заможнаму ў атрадзе прынёс са словамі: «Ты у нас тут за идею страдаешь? Ну вот, на, держи, я тебе собрал со своей передачи». Гэта быў мужик, які быў і блізка, конечно, не такі заможны, як я, але тым не менш ён прыйшоў і выказаў мне такім чынам сваю павагу, што, канешне, мяне туды вельмі кранула, і я ягоны гэты крок памятаю зараз. І шмат такіх выпадкаў было. Апошні з іх, мусіць, такі самы запамінальны адбыўся у Гарадзенскай крытай у 22-м годзе, калі менты закінулі мне ў камеру хлопца з нізкім статусам, пеўня, і хацелі, каб ён прабыў са мной у камеры як мага долей, каб гэты статус перадаўся мне. Аднак я змог зрабіць так, каб ён выйшаў з гэтай камеры, не прабыўшы там і 15 хвілін. Я пачаў выбіваць дзверы, а яшчэ больш дакладна гэта пачалі рабіць, даведаўшыся, хто да мяне дашоў, хлопцы з суседніх камер. І іх падтрымалі яшчэ суседнія камеры, і яшчэ, і такім чынам увесь корпус, гэта дзесятка-два, мусіць, камер, пачалі вельмі моцна грукаць, біць нагамі і рукамі ў дзверы, што стварыла проста невыразны шум на паверсе, па факце, у турэмных рэаліях гэта быў сапраўдны бунт. І выбівалі гэтыя дзверы да таго часу, пакуль не прыйшоў карпусны і не забраў гэтага хлопца ад мяне. Так, салідарнасць простых вязняў, звычайных крымінальнікаў выратавала мяне ад нізкага статусу ў гарадзенскай турме. Такім чынам мы можам прыйсці да высновы, што ў катэгорыю калабарантаў, стукачоў, падкантрольных адміністрацыі памагатых патрапляюць, перш за ўсё, тры катэгорыі вязняў. Першае – гэта тыя, хто ніяк увогуле не абцяжараны маральнымі прынцыпамі. Гэта людзі, якія ад пачатку свайго характару гнілыя і за пачак цыгарэт прададуць хоць родную маці. Такіх, на жаль, вельмі шмат у так званым нізкім статусе, бо жыццё на дне, на сацыяльным дне штурхае гэтых людзей ад крыўды, ад прыніжэння штодзённага да калабарацыі якраз з найбольш моцным бокам, з ментамі. Другая катэгорыя – гэта тыя людзі, якія вельмі хочуць прывілеяў. Проста аж на да нездаровага празмернага ўзроўню хочуць палепшыць сваё ўласнае жыццё. Ці тое прыдбаць тэлевізар, ці тое хутчэй пайсці дамоў па умоўна датэрміновым вызваленні. І вось такія людзі, схільныя дзеля сваіх мэтаў, таксама крочыць па костках іншых, кааперавацца з ментамі. Ну і трэцяя група – гэта тыя, хто абсалютна ніяк не грэецца, не мае ніякай матэрыяльнай падтрымкі з волі, але пры гэтым любіць пакурыць і выпіць чыферу. Нагадаю, што і першае, і другое насамрэч вызывае немалае прывыканне, асабліва ў турме, дзе, ну, пра нікатынавую залежнасць усе і так ведаюць, але залежнасць ад гарбаты яна не меншая, і калі ў чалавека адбываецца рэзкая адмена ад першага і ад другога, ён адчувае сябе вельмі кепска, пераходзіць у страшэнна прыбіты, прыгнечаны эмацыйны стан, і, канешне, многія зробяць все, што заўгодна, каб толькі іх з гэтага стану вывелі, і, канешне, да каго яны пойдуць да аператыўніка. Дай курыць, дай варыць, у аператыўніка ёсць адпаведны фонд для ўсяго гэтага, каб купляць сваіх агентаў, і, канешне, ён дасць і закурыць, і заварыць, але гэта закурыць, заварыць вельмі хутка сканчаецца, і штодзень трэба яшчэ і яшчэ, і так і чалавек робіцца агентам. Такім чынам, у групе рызыкі тры катэгорыі вязняў. Гэта тыя, хто ад пачатку маральна падгніўшы, гэта тыя, хто вельмі хоча дамоў альбо празмерна хоча палепшыць свае ўмовы ўтрымання, і трэцяе, гэта тыя, хто не грэюцца. Падсумоўваючы, хачу сказаць, што насамрэч за свае 10 лет у турме я пераканаўся, што не настолькі важна, чалавек
сядзіць па якім артыкуле, крымінальнік ён ці палітычны, а важна, які ён чалавек. І не вельмі добрыя, маральна нізкія людзі сустракаюцца як у адной катэгорыі, так у іншай. Канешне, мы можам казаць, што прапарцыйна іх недзе болей, недзе меней, але я навучыўся за гэты час бачыць у любым чалавеку, перш за ўсё чалавека, давяраць яму, у межах разумнага, вядома, і чакаць ад яго найперш добрага. Таму што ўсё ўпіраецца, у рэшце рэшт, у чалавечай якасці, у базавыя маральныя, хрысціянскія, чалавечыя прынцыпы. Дзякуй вам, што даслухалі да канца. Не забывайцеся падпісацца на канал прававой ініцыятывы і сачыце таксама за маімі соцсеткамі. І там вы пабачыце тое, што не пабачыце больш нідзе. Дзякуй за ўвагу.